Тое, што на першы погляд здаецца звычайным смартфонам, на самой справе з'яўляецца мабільным комплексам па перадачы следавой інфармацыі. Акрамя выхаду ў інтэрнэт-прастору, камеры высокага дазволу і спецыялізаванай камп'ютарнай праграмы, гэты гаджет ад іншых смартфонаў адрозніваецца асаблівай ударатрываласцю і можа працаваць у самых небяспечных знешніх умовах, нават пад вадой. Не всегда получалось в кратчайшее время направить эти следы, так как могли уехать с одного происшествия на другое. Поэтому период времени затягивался. На данный момент с помощью смартфона этот период сокращен, что позволяет быстро установить принадлежность данных следов. Як на справе працуе сістэма, зразумець нескладана. Спачатку на месцы злачынства шукаюцца сляды ад рук. З дапамогай спецыяльнага парашка яны праяўляюцца. Далей фатаграфуецца і ўносіцца экспертамі ў існуючую базу з мэтай установкі асобы, якой належаць адбіткі. Данное устройство позволяет им максимально быстро отправлять изображение следов рук с мест происшествия в управление. Здесь специалисты обработают и получат непосредственный результат. Таким образом, еще находясь на месте происшествия, правоохранительные органы имеют возможность иметь информацию о личности, которая, возможно, причастна к совершению преступления. Уже за непродолжительный период их использования уже имеются положительные результаты, которые помогли идентифицировать лиц, причастных к совершению преступления. Раней на ідэнтыфікацыю адбіткаў патрабаваліся гадзіны. Сёння ж дактыласкапічная экспертыза праходзіць за 20 хвілін. Магчымасць хуткай перадачы інфармацыі ў рэжыме онлайн па абароненым каналам – гэта асноўная вартасць новага смартфона. Проходило длительное время, пока сотрудник пребывал непосредственно в здании отдела и мог спокойно отправить этот след для дальнейшей работы в управлении. С приобретением нового оборудования это время значительно сократилось. То есть сейчас сотрудник на месте происшествия может этот след сфотографировать и по каналам защищенной связи направить в управление для дальнейшей работы с ним. Першымі, хто атрымаў пераносны дактыласкапічны комплекс, сталі сталічныя эксперты ў перыяд падрыхтоўкі і правядзення другіх еўрапейскіх гульняў. Напрыканцы года аналагічныя гаджеты з'явіліся і ў іншых абласцях краіны. Але першымі, хто апрабаваў тэхнічную навінку ў сваёй дзейнасці, сталі менавіта баранавіцкія і пінскія эксперты. І гэта не выпадкова. Зона абслугоўвання толькі пінскага міжраённага экспертнага аддзела лічыцца адной з самых шырокіх па Беларусі і складае 10 тысяч квадратных кіламетраў. Колькасць насельніцтва перавышае 420 тысяч чалавек. Таму пытанне аператыўнасці прыярытэтнае. З уводам у тэхнічны арсенал новай сістэмы час на устаноўку, пошук і адпаведна затрыманне злачынцы скароціцца ў разы. Тацяна Будгусаім, Анастасія Цыкун, Александр Дьяченко, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брест».